Двое рабочих атрымалі траўмы ў выніку парушэння правілаў бяспекі правядзення будаўнічых работ. Стравецкім раённым аддзелам следчага камітэта распачаты крымінальныя справы. Першы інцыдэнт адбыўся ў Астраўцы на аб'екце сацыяльнага прызначэння. Адсутнасць ахоўных агароджаў стала прычынай падзення з вышыні 4 метраў 20-гадовага муляра. Другі эпізод меў месца на аб'екце сярэдняя школа мікрараёна нумар 2, таксама Астраўца. У выніку траўміравання быў шпіталізаваны 51-гадовы мантажнік. Прычыны здарэння – непрыняцце належных мер па дэмантажы вежавага крана. Спецыялісты высвятляюць абставіны здарэння. Канчатковая прававая ацэнка будзе дадзена па выніках расследавання крымінальных спраў.